Прывітанне, з вами Михаил Волчак, і гэта серыя лекцый «Практычная сацыятэхніка». Я размаўляю пра супольнасці, пра тыя з'явы, якія адбываюцца ў супольнасцях, як жыве супольнасць, узнікае, знікае, і ўсё, што вы хочаце, магчыма, хочаце ведаць пра супольнасці, вы можете паспрабаваць даведацца ў маіх лекцыях. Поехали. Зараз поразмаўляем про слоўнік. Да? Памятаеце, мы уже абмяркоўвалі з вами сімвалічны ресурс. Да? Абмяркоўвалі, з чаго ён складаецца. Ён складаецца з гісторый, індывідуальных, калектыўных гісторый, але там яшчэ ёсць слоўнік. Да? І чаму гэты слоўнік важны? Да? Слоўнік — гэта набор словаў, якімі мы карыстаемся. Да? І калі памысліць, слоўнікі ёсць шмат розных слоўнікаў, да? Нават калі тут, напрыклад, англійска-беларускі, ці там слоўнік медычных тэрмінаў, да? Ці слоўнік журналістаў, ці Urban Dictionary, да? Типа сленгавы слоўнік. Пра што гэта все кажа? Да? Тое, што у нас ёсць нейкія, напрыклад, народы, да? Якія маюць сваю мову і карыстаюцца ёй. У нас ёсць, напрыклад, нейкія часткі грамадства, напрыклад, гэта прафесійныя групы, да? Напрыклад, калі вы чыталі рэцэпты, якія пішуць доктары, вы хутчэй за ўсё нічога не разумелі, да? Нават той шрыфт не разумелі. Але іншыя медыкі, да? Тыя фармацэўты, хто чытае тое, што пішуць тэрапеўты, яны адзін аднаго разумеюць, і гэта таксама іх мова. Ці, напрыклад, як размаўляе моладзь там, да? Звычайна, і як размаўляюць дарослыя ці сталыя людзі. Як правіла, моладзь мае свой сленг, які не разумеюць дарослыя, а дарослыя карыстаюцца занадта састарэлымі словамі, якія моладзь не разумее. Хаця гэта ўсё адбываецца ў межах адной мовы. Да? Такое можа быць. І малыя групы, суполкі, нефармальныя калектывы таксама маюць свае словы па тым жа самым прычынам. Да? І якія прычыны, з-за чаго ўзнікае гэты самы слоўнік? Да? Навошта наогул ён так дораг мне? Да? Чаму я за тое, каб суполкі звярталі больш увагі? Тыя, хто стварае суполкі, на тыя слоўнікі, на тыя словы, якія выкарыстоўваюць. Да? Па-першае, важна разумець, што слоўнік апісвае кожны тэрмін, гэта ёсць пэўная маленькая гісторыя. Да? Таму што калі ўзнікае слова, яно ўзнікае не проста так, а чаму? Таму што яно было зручным для карыстання, да? Таму што яно перадала нейкую каштоўнасць, нейкую з'яву, ці нейкае дзеянне, якое ведаюць удзельнікі гэтай супольнасці, а іншыя не ведаюць. І калі мы кажам гэта слова, атрымліваецца вельмі хуткая перадача не проста аднаго слова, а цэлага аб'ёма веды, да? Нейкага цэлага такога відарыса, які можа што рабіць, які можа натхняць, да? Які можа нас натхняць рухацца далей да мэты, да? Імкнуцца да гэтай мэты, рэалізоўваць, павышаць наш маральны дух. Да? І таму слоўнік у гэтым плане, кожны новы тэрмін, нават калі ён, у супольнасці можа быць, напрыклад, 3 унікальных тэрміны, ці нейкае старое слово, якое насыцілася новым зместам, ці нейкі выраз, да, слова. Гэта можа быць, напрыклад, пазваніць Джону ў мінскім роварным таварыстве. Што гэта значыць, можаце запытаць у мінскім роварным таварыству, але яны ўсё ведаюць. Што значыць пазваніць Джону? І гэта для аўтсайдераў, тых, хто не ў супольнасці, гэта штосьці зупэўна незразумелае. Таму, што робіць наш слоўнік? Да? Ён дае магчымасць супольнасці абазначыць мяжу. Да? Ён дазваляе супольнасці выразіць мэту, каштоўнасць. Да? Ён таксама дазваляе самазахоўвацца. Да? Гэта значыць, што значыць самазахоўвацца? Гэта значыць самаўзнаўляцца. Мы ўжо гутарылі пра прыход новых пакаленняў, ці будзем гутарыць, да? Спасылка там. Прыход новых пакаленняў, ці сінхранізацыя паміж удзельнікамі з розным досведам. Да? Гэты слоўнік, слоўнік супольнасці дазваляе гэта рабіць. Гэта не нешта такое, што, ведаеце, пішацца ў мудрых кнігах і гэтак далей. Гэта словы, якія паўтараюцца найбольш часта. Да? Схадзі к Тайсону. Да? Можа быць, у спартыўным клубе таксама такой выраз, да? Які толькі тыя, хто ў гэтым спартыўным клубе, могуць зразумець, навошта гэта слова сказана, ў якой моманце і як трэба паводзіць. Да? Бачыце, колькі навошта, у якім моманце,
як трэба паводзіць. Вось гэта ўсё трэба было б менеджеру, да, менеджеру казаць, а ў супольнасці гэта ўсё працуе нашмат хутчэй. Вось таму у гэтым плане самаўзнаўленне, слоўнік дазваляе самаўзнаўляцца. Калі прыбраць яго і выкінуць і пачаць выкарыстоўваць нешта іншае, тут паўстае пытанне, да, нешта агульнае такое прынятае. Окей, хорошо, мы можам гэтым карыстацца, і магчыма гэта дапаможа нам разумець адзін аднаго. Вось, магчыма, і не кепска разумець. Але тады чым мы будзем адрознівацца ад іншым, да? Як мы будзем перадаваць тыя каштоўнасці і мэту максімальна дакладнымі словамі, да? Як мы будзем самаарганізоўвацца, як мы нашы гісторыі будзем распавядаць у тых самых тэрмінах, якія агульна прынятыя, магчыма так, але гэта не заўсёды правільна, да? Вось, карыстацца агульна прынятымі словамі. І што супольнасці вельмі шырока робяць. Вось гэта я вам распавёў пра слоўнікі. Вось, на гэтым, у прынцыпе, усё, да? Ведаеце, што слоўнікі ўсюды, яны бываюць больш бачныя, менш бачныя, але яны вельмі важныя для супольнасцей і нават малых калектываў нефармальных суполак. На гэтым усё, працяг будзе.